Вас запрашае краязнаўчы музей дзяржаўнай установы адукацыі, сярэдняя школа нумар 3 горада Смаргонь. Чаму варта наведаць наш музей? Па-першае, музей гэта гісторыя, гістарычная эмпатыя. Мы лепш разумеем людзей лёсам, звязаных са Смаргоншчынай. Людзей, якія жылі ў іншую эпоху, жылі, працавалі і стваралі. Мы імкнёмся да таго, каб наведвальнікі нашага музея маглі сказаць: «Я уяўляю, якім было жыццё 100 гадоў таму». Я добра разумею, што адчувалі жыхары горада, якія ў 1915 годзе сталі бежанцамі. Я адчуваю, які крывавы след, балючую памяць пакінула вялікая айчынная вайна. Па-другое, музей гэта наша спадчына. У этнаграфічным кутку гэта спадчына святая, пласт сялянскай культуры канца 19-го, пачатак 20-го стагоддзя. Калавод, сябенька, кашы, корабы, сер ды іншыя экспанаты. А самых маленькіх запрашаем на экскурсію. Прадметы побуду ў народных казках. Казачныя дзеянні становяцца рэалістычнымі. Вось такія жорны забраў пеўнік у пана. А такія лапці мог насіць селянін з казкі «Лёгкі хлеб». А з гэтага збана мог частаваць журавель хітру лісу. Музей запрашае і дарослых, каб згадаць сваё дзяцінства, падзяліцца ўспамінамі, а можа, нават прынесці старую рэч, што нагадала гісторыю, якая адбывалася з яе ўладальнікам, калі ён сам яшчэ быў малы. У экспазіцыі прысвечанай інтэр'еру і побыту эпохі сацыялізму шмат рэчаў, аб якіх ужо не ведае пакаленне 21-го стагоддзя. Вы даведаецеся, чым займаліся вашы бабулі і дзядулі, калі не было гаджетаў. Мы раскажам, што елі, пілі, чыталі, якія фільмы глядзелі, пад якую музыку яны танцавалі. У нас можна накрыць святочны стол, схадзіць у савецкі магазин, наведаць дыскатэку 80-х гадоў мінулага стагоддзя. У экспазіцыі «Школа ты не старишься» гісторыя школы, фотаздымкі, граматы, падручнікі, школьная форма, піянерская атрыбутыка, школьнай прыналежнасці, аб якіх ужо не ведаюць сучасныя вучні, фільмаскоп, арыфмометр, чарнільніца і шмат яшчэ цікавага. Крывавы след, балючую памяць пакінула вялікая айчынная вайна. Навекі слава тым, што ў полі ратым загінулі за родныя палі. Экспазіцыя прысвечана мужнасці і гераізму афіцэраў і салдат Чырвонай арміі, партызан і падпольшчыкам. Ёсць у нашым музеі матэрыялы аб легендарнай разведгрупы «Джек». Кніга «Последний з групы Джек» з подпісам Геннадія Юшкевіча, кіраўніку нашага музея. Па-трэцяе, музей гэта ведае. Хто не ведае сваё мінулае, не мае будучыні. Шматвекавыя карані прародзічаў, неад'емнае і вечнае сацыяльна-культурнае багацце. У спякоту натоляць мяне карані, не дазволяць замерзнуць у завеі ліхой. Карані – гэта памяць мая з глыбіні. Гэта тое, чым звязаны з роднай зямлёй. Запрашаем наведвальнікаў вывучаць гісторыю, ведаць традыцыі і ганарыцца землякамі.